Навіны — наша справа. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі у Фэйсбуку, у ВКонтакце, у Аднакласніках, а таксама праз наш канал на Ютубе. Мы ў жывым эфіры. Госць Еўрарадыё Аляксандр Мікуліч, загадчык мінскага планетарыя. І, ну, прывітанне, Аляксандр, па-першае, да? І галоўнае, чаму мы запрасілі Аляксандра да нас, гэта таму, што ён зараз праводзіць на сайце talaka.org краўдфандынгавую кампанію, пра якую мы зараз і паразмаўляем. Гэта талаковы эфір, наш сумесны праект з talakoi.org, другі і, спадзяюся, не апошні. Аляксандр, у двух словах распавядзіце, чаго вы дамагаецеся і як поспехі? Да, такой проект направлен у нас на техническое переоснащение планетария. Прежде всего, есть задача установить новые проекторы, так как старые уже вырабатывают свой ресурс, и, ну, необходимо к началу учебного года эту технику обновить, иначе нашу замечательную услугу, полнокупольное кино, которое уже, в общем-то, 3 года у нас, наверное, пользуется большим спросом, ну, как бы все-таки нужно представить в новом качестве для наших зрителей, для учащихся, для молодежи, ну, всех посетителей, которые приходят к нам в планетарий. И эта услуга у нас в последнее время наиболее востребована. Што такое паўнакупальнае кіно? Вось у Мінску няма аймакса. І я думаю, што з'явіцца не хутка. У мяне ёсць сумневы у рынкавай перспектыве такога кшталту кінотэатраў. Квіткі ў іх вельмі дарагія па ўсім свеце і, ну, не ведаю, ці будуць збірацца ў Беларусі гледачы для такой тэхналогіі. У вас нешта на кшталт аймакса там, я так разумею? Да, немножко похожа технология. Также технология, наверное, сложная, дорогая. Поэтому, собственно, у планетария собственных средств недостаточно для приобретения этой техники. Система из четырех, в нашем случае это система из четырех проекторов, достигается разрешение, ну, до сих пор мы достигали разрешения 2К, общее суммарное разрешение 2000 пикселей на 2000 пикселей. С новыми проекторами мы можем позволить проецировать картинку с разрешением 3К, 3000 пикселей. Ну, выше яркость, выше контраст, качество картинки значительно лучше. И также эту систему мы сможем использовать для студийной работы, для создания собственных фильмов, тех фильмов, которые, ну, сейчас в данный момент создаются в планетарии. То есть художникам, режиссерам нужно все-таки эту картинку осматривать на куполе, ну и достаточно, чтобы качественно это было. Ці правільна я разумею, што глядач, які прыходзіць на такі сеанс, ён бачыць кіно навокал сябе, як бы над сабой і паўсюль навокал, да? Да, проекция необычная, купол, ну, купола во всех планетариях есть, и вот придумали такую систему, фильм проецируется перед нами, над нами, за нами, эффект присутствия достигается 3D, без очков, как в 3D кинотеатрах, у нас как бы очки не нужны, и как бы, ну, с чем-то можно, даже эта технология больше похожа на VR очки, да, только очки не нужно надевать, как бы мы погружаемся в виртуальную реальность, в этот фильм, как бы находясь в зале. Я думаю, што з майго пытання нашы слухачы і гледачы ўжо зразумелі, што я ніводнага разу не быў на вашых сеансах, таму што я не ўяўляю. Спадзяюся, што вы, наши шаноўныя сябры, там былі, бо, на маю думку, гэта цікава. А якое кіно вы паказваеце ў планетарыі? В основном вот в таком формате Full Dome снимаются фильмы научно-популярные. По большей части это фильмы для планетариев, поэтому носят тематику космическую, да, теме астрономии. Спецыяльны жанр — фильмы для планетарыяў. Ну, Full Dome фильм, они так, полнокупольные фильмы, и переводятся. Собственно, картинка там — это не прямоугольная развертка 16 к 9, а это формат Dome Master специально для купола. Ну, есть технические нюансы. Фильмы снимаются в разрешении как минимум 2К, а, ну, в современной цифровой планетарии как минимум это проекция 4К, ну, мы пытаемся достичь 3К. Ну и качество картинки чтобы было лучше для наших зрителей. А наколькі профільным вы лічыце для планетарыя вось гэты паказ фільмаў? Ну, то бок, чаму я пытаюся пра гэта? Таму што для мяне планетарый — гэта месца, куды можна прыйсці, каб паглядзець на зоркі, да? На сузор'і там, хто чаго не ведае, на гэтыя 88 сузор'яў, як яны выглядаюць і гэтак далей. А тут кіно. Да, конечно, мы не отходим от классической работы планетария. У нас звездное небо классическое, оно присутствует обязательно в каждом сеансе. И как было раньше, так и сейчас аппарат Цейс, проекционный аппарат звездного неба, стоит в центре зала и проецирует тысячи звезд. И обязательно в каждом сеансе наш лектор по окончанию фильма, выключается проекция, демонстрирует самые яркие звезды, проводит экскурсию по самым интересным созвездиям, которые можно увидеть в том числе и в Беларуси. То бок гэта модна таким словом зараз, науч-поп можна зараз назваць. Ну, в планетарии всегда, если раньше читались лекции, ну, были проекционные тогда аппараты старенькие, это ламповые проекторы, слайды, да, слайды, диафильмы, и на базе этих проекторов читались лекции перед звездным небом, то сейчас, ну, технологии шагнули вперед, да, уже цифровые проекции мы используем, более качественный материал, лицензионные фильмы, студийные, ну и собственные фильмы мы можем создавать, да. А можа, крыху глупае пытанне, але ці можна, напрыклад, арендаваць планетарый, каб паглядзець мастацкі фільм? Ну, у гэтых незвычайных абсалютна абставінах і ў гэтым незвычайным месцы, і на купале? Ці былі прэцэдэнты такія, прынамсі? Фильм не полнокупольный, а именно обычный фильм вы имеете в виду. Ага, тут есть Тут есть разница, формат проекта. Хотя у нас, да, есть и обычные проекторы, которые можно спроецировать картинку прямоугольную и посмотреть фильм. У нас когда-то в 2009 году был проект, и мы в кинолектории показывали фантастику, да, советский фантастику, начало прошлый век, да, Голливуд, и собирались полные залы, молодежь приходила, интересующаяся фантастикой. Это «Фантазмы науки», я как помню, называлось. Сейчас же мы вот перешли на полнокупольную проекцию и скорее можем предложить фильмы вот такого плана, научно-популярные, по естественным наукам. Давайте пагаворым крыху пра краўдфандынгавую кампанію, бо мы крыху адышлі, да, у такія агульныя тэмы. А зараз з 12 300 рублёў сабрана крыху больш за 11 тысяч. Ці задаволеныя вы тым, як адбываецца гэты збор, тэмпам? Так, уже 90% собрано. Конечно, очень довольны, уже больше 400 человек, по-моему, там 477. нам помогли, да, и это очень приятно, что как планетарий знают. Патрэбным. Да, нам очень приятно, что столько, в общем-то, обратилось с помощью к нам людей. Ну, пишут письма люди с хорошими отзывами, положительными. Многие уже бывали у нас, кто-то не был, поэтому мы вот как бонус предлагаем сертификаты, да, клубные карты, там другие возможности. Клубная карта планетарий. Так. Выдатна, что хочу сказать. Ну, на маю думку, канешне, планетарый — гэта адна са славутасцяў Мінска. Не ў кожным горадзе далёка ён ёсць. На жаль, не кожны жыхар Мінска, я думаю, ведае, што ў Мінску ёсць планетарый. Спадзяюся, што для слухачоў Еўрарадыё гэта зараз цяпер ужо не таямніца, асабліва для тых, хто не ведаў: у парку Горкага, метро Плошча Перамогі, давядзецца крыху прайсці, там подняться наверх по сцежкам, але я думаю, что по указальнікам няма ніякай праблемы знайсці планетарый. Калі, дарэчы, трэба прыходзіць у планетарый? Планетарий работает каждый день, кроме понедельника. Еженедельная афиша у нас публикуется на сайте, в интернете, много где можно найти. Ну, лучше, конечно, смотреть первоисточник, наш сайт. И она обновляется по вторникам. Есть сеансы как для маленьких детей, так и для взрослых, для всех желающих. Александр, мінулым разам вось на нашым талаковым эфіры быў дызайнер аўтарскага адзення LC. Ён збіраў 24 тысячи рублёў, і, калі шчыра, Нягледзячы на яго тлумачэнні, я ўсё ж такі не зразумеў, на што канкрэтна ён збіраецца выдаткаваць такую агромную суму. У вас 12 тысяч і яшчэ 300, на што пойдуць гэтыя грошы? Прежде всего на закупку техники, на закупку проекторов. То бок асноўнае. Четыре проектора, которые нам, это тот минимум, который нам сейчас необходим. И уже я занимаюсь поиском, ну, где конкурентных предложений, где их закупать. Да? И надеемся, к началу учебного года они будут куплены. Если удастся приобрести эти проекторы где-то дешевле, чем мы планировали, то эти деньги пойдут на закупку или же дополнительной техники, звукового оборудования, или же фильмов для детей. Скажыце, вось планетарый — гэта дзяржаўная установа, я так разумею? Да, сам планетарий — образовательное учреждение образования. Ці былі праблемы з тым, як вось памірыць дзяржаўную установу і краўдфандынгавую кампанію? Да, на самом деле проблем-то не было, хотя, ну, вообще для государственных учреждений, наверное, если взять, ну, примеры в Беларуси краудфандинговых проектов, компаний, наверное, это, ну, большая редкость, да? Да, гэта не характэрна. Я думаю, што нешта спыняе. Але вось вы кажаце, што в прынцыпе, ну, нішто і не спыняла. Так, новизна, как бы никто не знает, что это такое, вот, да. И все-таки с точки зрения государственной структуры это нужно оформлять правильно юридически. То есть, ну, мне мое руководство должно было выдать приказ, ну, то есть я запрос должен был, да, сделать на руководство, мне, соответственно, дать разрешение, и тогда это оформляется приказом, и мы действуем в рамках закона, как все как положено. Слухайце, ну вось я так сабе ўяўляю, калі ёсць загад, ёсць нехта адказны, да? Ну, відаць, вы. Я, калі это же рызыка, калі краўдфандынгавая кампанія не атрымаецца. Ну, што зробяць з адказным чалавекам у дзяржаўнай установе? Не, ну, если, ну, она-то в любом случае завершится или неполным сбором средств, или полным, да. Конечно, я вдвойне отказан прежде всего перед теми людзьмі, которые пожертвовали, да, донорами проекта. То галоўная ваша адказнасць ўсё ж такі вось у гэтым выпадку перад тымі, хто ахвяраваў сродкі. А конечно, да. А уже, ну, да, адказнасць перед установой государственной — это в том, что я обязуюсь передать все эти материальные средства государственному учреждению. То бок усё, ў прынцыпе, даволі проста. Запыт, загад, які дазваляе вам зрабіць гэта. Гэта мы ўжо, вось ведаеце, фарміруем інструкцыю для дзяржаўных установаў, якія маглі б, але чамусьці не робяць. Далей вы працуеце з талакой, гэта, ў прынцыпе, нейкая іх справа. Дарэчы, давайте вось менавіта гэты механізм абмяркуем пасля выпуску навінаў і музычнай паўзы, на які мы зараз сыдзем. Грошы збіраюцца, вы перадаеце іх чыста тэхнічна нейкім актам, не ведаю чым, да, нейкай бухгалтэрыі, і ўсё, і карыстаемся імі, выдаткоўваем іх мэтава на В общих чертах именно так, да. Добра, не бачу, не, ну, я думаю, что, конечно, это крыху складана, трэба падпісаць шмат паперак. Хотя, ну, здесь я действую как физическое лицо, да, в принципе, краудфандинговый проект может действовать, выступать и юридическое лицо, само государственное учреждение. Сябры, абмяркуем гэтыя дэталі праз паўзу. Не пераключайцеся, заставайцеся на Еўрарадыё. Конец. Ведь спутникам и их антеннам не все держать связь. Они могли бы тоже хотеть и любить отдохнуть. Такое желание еще не подкралось ко мне. Давно прозвенел последний трамвай, но все не летит первый звездолет. Осталось мне что, посидеть у окна и, видно, еще подождать, скрестив ноги в позе йоги на подоконнике. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Пры мікрафоне Раман Усцінаў. Каротка пра асноўныя падзеі. Масавымі затрыманнямі скончылася святкаванне Дня горада ў Жабінцы. Ёсць звесткі, што аднаго чалавека трымаюць у ізалятары яшчэ і аўторак. Па словах маці затрыманага, на яе сына, які проста здымаў затрыманне, пачалі крымінальную справу за супраціў міліцыянтам. Святкаванне ў Жабінцы цягнулася глыбока за поўнач. У нейкі момант адпачывальнікі пабачылі, як міліцыянты затрымалі аднаго з хлопцаў. Паводле адной з версій, ён перавысіў хуткасць, прыпаркаваў машыну ў дварах, а калі прыйшоў на гулянні, то яго аператыўна затрымалі. Некаторыя з відавочцаў сталі здымаць затрыманне на тэлефоны. Іх таксама затрымалі. Такіх апынулася каля 10 чалавек. Адзін з затрыманых распавёў, што іх трымалі ў кайданках і нават пырснулі балончыкам у вочы. Міліцыя здарэнне ў Жабінцы пакуль не каментуе. У нацыянальным аэрапорце Мінска аварыйную пасадку здзейсніў паштовы самалёт «Трансавіябалтика». Інцыдэнт адбыўся сёння каля 9:30. Самалёт рабіў паштовы рэйс Вільня-Мінск. Пасадка адбылася па тэхнічных прычынах, заявілі ў прэс-службе аэрапорта. Пацярпелых пры аварыйнай пасадцы няма. Сам самалёт пашкоджанняў таксама не атрымаў. Непрыемна скончыўся для італьянца п'яны выезд на кані па вуліцы італьянскага горада Іўрэа. 45-гадовы мужчына ехаў па праезнай частцы зігзагамі. Відавочцы выклікалі паліцыю. Калі пад'ехаў патруль, вершнік не ўтрымаўся ў сядле і зваліўся з каня. Апынулася, што п'яны італьянец дрэнна замацаваў сядло і не здолеў як след кіраваць канём. П'янага вершніка аштрафавалі і пазбавілі правоў на кіраванне аўтамабілем. Каням правялі ў стайню паліцэйскага ўпраўлення. Раман Усцінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Наш госць Аляксандр Мікуліч, загадчык мінскім планетарыем. А мы размаўляем пра краўдфандынгавую кампанію на сайце talaka.org. Планетарый хоча мадэрнізаваць свой уласны IMAX, я думаю, адзіны ў Беларусі. Ну, натуральна, тут мы спасылаемся на гэты бренд у двух косях, але тым не менш нешта падобнае кіно, навукова-папулярнае кіно у 360 градусах там можна паглядзець. На гэта трэба 12 300 рублёў, 11 071 рубель ужо зараз сабраныя на talaka.org. У вас, можна так сказаць, засталася апошняя магчымасць паўдзельнічаць у гэтай кампаніі краўдфандынгавай і апошнія 6 дзён. На чым мы спыніліся? Мы абмеркавалі крыху, як з гледзяшча дзяржаўнай установы выглядае краўдфандынг-кампанія, і вырашылі, што нічога нерэальнага няма. А вось як адбывалася вашае ўзаемадзеянне з хлопцамі з Талакі? Хто прыйшоў да каго з ідэяй? Увогуле, хто вам параіў звярнуцца да іх? Ці можа яны пастаянныя кліенты планетарыя, да? Як гэта адбылося? Як вы працавалі разам? Вось я бачу у вас 12 задач. Хто і як, але толькі адзін чалавек у камандзе. Гэта вы. Значыцца, ну вось як гэта адбываецца? Распавядзіце. Ну, с Талакой, с представителем Талаки на самом деле вообще все очень просто. Тут подаешь заявку и регистрируешь свой проект. Главное его сформулировать, да, и менеджер правит, редактирует, и уже это все публикуется. Но вот с Евгением, руководителем Талаки, мы знакомы, по-моему, еще, ну, уже несколько лет. Первый наш проект — это был опубликован реставрация Минской обсерватории. Тогда просто мы нашли волонтеров, помощников через Талаку. Такое в этом сообществе нам помогли, да, и обсерватория была восстановлена, и вот сейчас она действует как народная обсерватория. Там, в этом сезоне она работает бесплатно, вот по вечерам с семьями, молодежь, влюбленные приходят в обсерваторию посмотреть телескоп на звезды, да. Абсерваторыя знаходзіцца на станцыі метро Московская. Это обсерватория при планетарии в парке Горького. Башенка такая с куполом. Там установлена у нас... Это астрономическая обсерватория. Все, памыліўся такі, да? Ну, але там таксама нешта ёсць. Такое, ну, Московская там метеорологическая обсерватория, так. Так. То бок вы У прынцыпе, былі знаёмыя, і нічога такога у тым, што з'явілася эта наступная ідэя. А першая, дарэчы, краудфандынгавая кампанія, она была паспяховай? Первое, ну, там не был сбор средств, там еще не было такой возможности. И мы нашли, да, я считаю, она была успешная. Мы нашли много любителей астрономии, неравнодушных людей, которые нам помогли, ну, как бы восстановить это все, всю технику, само здание, отреставрировать телескоп. То бок вы шукалі валанцёраў, і мэта была сфарміраваць каманду, можна так сказаць? Да. А зараз у вас пошук грошай, у камандзе адзін чалавек. Вот здесь уже другая задача, да. Ну, распавядзіце, а што там за задачы, да? Бо я так разумею, зноў жа, я крыху далёкі ад гэтых краудфандынгавых справаў, да, вельмі шмат працы і не шмат такіх сайд-праектаў, да. Вось, я так разумею, што спецыфіка, своеасаблівасць менавіта «Талакі» у тым, што яна дапамагае нейкім чынам сфарміраваць каманду, якая будзе рэалізоўваць праект, разбіць праект на задачы і гэтак далей. Вось як адбывалася гэтая праца ў гэтым праекце? Ну, некоторые проекты вполне под силу реализовать и одному человеку, вот как и данный проект. Есть ряд задач, которые. Главное, вообще, в чем прелесть этой площадки? В том, что здесь можно сформулировать саму идею, да, ее опубликовать и привлечь волонтеров или же финансовую помощь от неравнодушных людей, которые готовы помочь проекту. Ну, вось есть яшчэ одно абавязковае пытанне: чаму «Талака», а не «Улей»? Да, вось дзве вялікія краудфандынгавыя пляцоўкі, і у кожнай ёсць ізноў жа свае недахопы і свае перавагі. Я так разумею, што на «Талаце», напрыклад, вы не зможаце дакінуць, да, нейкую суму. Ну, напрыклад, вам засталося там, не ведаю, 200 рублёў, і ўсё, апошні дзень, апошнія секунды, да. На «Ульі» так можна зрабіць, да, сваімі грошамі дакласці нешта, каб ўсю суму забраць. На «Талаце» такое нельга зрабіць, да? Чаму «Талака»? Ну, во-первых, я уже знаком с ребятами с «Талаки» уже давно. Фактор знаёмства. Конечно, я сравнивал «Талаку» и «Улей», мне эти площадки известны. Процент, по-моему, там получается примерно одинаковый отчислений. На карысць пляцоўкі. Да. Ну, И подоходный пляцоўкі, податок. Банк, налог, все вот это суммируя, ну, мне кажется, хотя я точно не исследовал, но примерно одинаковый процент. Нюансы, конечно, возможно, на «Улье» какие-то есть свои. Я пока там не публиковал никаких проектов. Было интересно сначала поработать с площадкой «Талака», узнать все, как работает на этой площадке. И это интересный опыт, как, ну, вот, как для руководителя проекта, социальных проектов, да. И, ну, и вот ваш вопрос: если мы не соберем на «Талаке», да, Не доберем. Можно ли докинуть средства? На самом деле, ну, наверное, докинуть нет, хотя на свой счет, если самостоятельно только если, да, через ЕРИП докинуть, ну, такая возможность есть. Через карточку на ЕРИП, на «Талаке» система оплаты через ЕРИП пока только возможно, в будущем что-то изменится. То есть свои средства, ну, если ты хочешь докинуть, То бок то, можно, наверное, в принципе. В принципе, можно в индивидуальном порядке это через счет ЕРИП доложить, да. Второй момент, если срок кампании подходит к завершению, то, в принципе, руководство вот площадки может продлить его, если на еще какой-нибудь месяц, к примеру, да, и сбор средств может продлиться. Вось тут я не ўпэўнены. Мне здаецца, Но, што наверное, это крайний случай. Ну, так. Ну, мае сэнс падаўжаць, напрыклад, калі сапраўды не сабрана літаральна крышачку. Да? Наверное, да. Якія вы актыўнасці рабілі адмыслова дзеля гэтага збору сродкаў? Ці былі такія? Да? Ну, то бок, неяк заахвочваць людзей, рэкламаваць гэта ўсё. Што вы прыдумлялі? Ці было што-нибудь Ну, такое? была публикация на нашем сайте, да, изначально, когда мы запустили проект в наших социальных сетях, ВКонтакте, Фейсбуке, Инстаграме. Была публикация в СМИ, ну, пресс-релиз мы готовили один единственный. Потым я ушел в отпуск. Так. Вяртаецеся з адпачынку, всё, краудфандингавая кампанія адбылася, всё нормально. Ну и практически, да, я был удивлен, что столько много, ну, наш проект поддержало людей, было очень приятно. На тот момент, по возвращению из отпуска, это было, по-моему, 70%. Ну и, конечно, я вижу, что немножко мы не добираем. Мы сейчас под конец активизировались. Был, Ну, не ў апошнюю чаргу таму вы зараз знаходзіцесь тут, і да аўдыторыі Еўрарадыё мы таксама звяртаемся з, ну, не тое каб просьба, з прапановай, да, падтрымаць мінскі планетарый. Ну и посетить планетарий. Есть прекрасная возможность помочь самому планетарию и посетить наши сеансы. Это сертификаты и клубные карты, другие рекламные возможности. Мы ищем также партнеров. На самом деле один партнер уже нашелся, и сегодня вот была публикация. Вот Вегас, в скором времени можно будет посмотреть на звезды на удобных местах, на матрасах наш партнер Вегас. Вот, и об этом мы тоже будем писать Цікавае в скором времени. Да. Згодны, тут нечакана, але тым не менш можна сапраўды знайсці агульную глебу для того, каб супрацоўнічаць, планетарый і вытворца матрасаў. Круто. Сябры, думаю, что амаль усе пытанні, якія ў мяне былі і, дарэчы, якія вы даслалі пра сацыяльныя сеткі, мы так непасрэдна, не агучваючы аўтараў, задалі. Ну, хіба што вось засталося запытацца, што ўвогуле вы як спецыяліст, як чалавек, які ў гэтай глебе варыцца, што адбываецца зараз у Беларусі з цікавасцю да зорак, з цікавасцю да астраноміі? Всё ж таки мне здаецца, што за апошнія некалькі дзесяцігоддзяў людзі больш пачалі глядзець пад ногі сабе і цікавяцца тым, што вось ёсць непасрэдна перад імі, побач, і радзей і радзей падымаць галаву туды, дзе ёсць незразумелыя зоркі. Ці маю я рацыю? Ну, на самом деле, по всей Беларуси статистику такую мы собрать не можем, к сожалению. Но если говорить о статистике посещаемости планетария, то она, ну, нашими стараниями только растет из года в год. Таких людей, которые поднимают взоры к небу или в нашем звездном зале, или же в обсерватории, становится все больше и больше. Как бы, и мы надеемся, и эта тенденция будет продолжаться. Конечно, может быть, все меньше вот желающих стать космонавтами, улететь в космос, как это было вот в век космонавтики, развития космонавтики в прошлом веке. Да? Кожны хлопчык хацеў ці міліцыянерам, Хотя, ці касманаўтам. с другой стороны, очень много и космических миссий сейчас, там, может быть, не в нашей стране, но все-таки эти новости всем известны, да. Много открытий современных в области астрономии, космологии. Вот, чего стоит только открытие гравитационных волн, там, астероида, который прилетел из Солнечной системы, таких открытий постоянно. Экзапланеты, напрыклад. Такие экзопланеты, таких открытий очень много интересных и увлекающихся астрономией людей очень тоже много. Ну, даже пускай не наукой, а просто поднять взоры к небу, к звездам и видеть эти звезды регулярно, настоящее звездное небо, это, я считаю, просто потребность человека издревле, да, который наблюдал эти звезды, ну, как бы в нормальных естественных условиях. Сейчас, конечно, городские условия не позволяют это сделать в полной мере. Нужно выезжать или же за город, или же приходить в планетарий. Маліноўцы, там, дзе я жыву, можна сабе дазволіць. У цэнтры сапраўды крыху складаней, але тым не менш. Таму у нас у цэнтры ёсць планетарый, дзе можна зрабіць гэта без перашкодаў, не ў любы час, але па раскладзе працы планетарыя, але без праблем. Сябры, на гэтым мы скончым. Нагадаю, гэта быў талаковы эфір, сумесны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org, у межах якога мы распавядаем пра цікавыя ідэі, якія таленавітыя беларусы вылучаюць на краўдфандынг. Госцем нашай студыі сёння быў Александр Мікуліч, старшыня мінскага планетарыя, які збірае грошы на тое, каб зладзіць там амаль сапраўдны IMAX. Всё ж таки не магу я. Ну, так можна патлумачыць гэта найбольш зразумелым чынам. Александр, дзякуй, што знайшлі час у шчыльным, я думаю, графіку на гэтую размову. Да пабачэння. Спасибо вам. Спадзяюся, што з краўдфандынгавай кампаніяй ўсё будзе добра. Засталося сабраць літаральна крышачку, і засталося яшчэ 6 дзён, каб паўдзельнічаць у ёй. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё працаваў Павел Свярдлоў. Пачуемся неўзабаве на нашых хвалях.